Езус свое житё. Моисей. Бог людей народился, стал человеком, как отдатель Духа Святого. Ну, Андрей, а давай объявим конкурс. Как я уже ведаю, я пишу. Конкурс? Треба написать оповідання про своє життя. Про свое житё? Найлепше оповідання про своє життя. Ого! Не ого, але конкурс. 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 Конкурс? Ну, я могу уделить 6 секунд для этого конкурса. Так, оповедание про себя. Ну, кто ведает меня лепше, чем я сама? А что здесь? Какие было раньше были? Помню, как меня хвалила моя перша наставниця. Усі зшитки були у порядку, домашнє завдання добре зроблені. І всі казали на Богу, яка я добра дівчинка. А мама пыталася проносить мені, ну, ви самі найлепші сукенки. Так, ну ось, это я запишу. Что же еще написать? Ви вспомнили, як ми хотіли здавати історію. Як я туди боялася, але я тримала видатно. Наставниця потелефонувала до моєї мами. Казала, що я хороша і вельми добре зробила. А ось, коли ми їздили на екскурсію, Коля завсёды першим виходить з автобуса. Как руку мені подавати? Питався сподобатися мені. А дівчинки казали, ти маєш його польську. Так, гэта я запишу. Запишу яшчэ і гэта. Ну, можна ще гэта яшчэ записаць. Да, і гэта. Але, калі пісаць толькі добрае, гэта, пэўна, не будзе ўсё маё жыццё. Трэба дадаць яшчэ одну главу. Гэта ўжо будзе сёма. Ну, вось калі мы хацелі пісаць Аллу. Я ж тады яе спісала Таню. А наставница подумала, что Таня у меня, и заставила ей переписку. Звонила, что не кажу. А если я тогда призналась, что это я списала, что б тогда про меня все казали? Что бы они тогда подумали? А коли треба было продать школу, тогда я сказала, что мне голова болит, и все поверили. Мне просто не хотелось заниматься трудной працей. Я вспомню, як у нас був один вучень. Його шанувала наставниця по математиці, потім древно вчився. А класна завсёди виставляла і отчитувала. Чому рубашка брудна, чому не вчишся? І всі сміялися. І я так само. Не хотілося бути, як усі. Але що? Это все треба вместе находиться. Тады, калі усе гэта ўзнаюць, што яны скажуць, што яны падумаюць пра мяне. Гэта старое. Ой, не трэба. Пэўна, трэба аддаць гэту старонку. Але яна і добрая. Не. Лепшая і лепшая. Яна вырвала гэту старонку. Як шкада, што ж мне рабіць? Гэта ж самая лепшая старонка, самая адважная. Пакладу яе вось тут, на бачным месцы. Можа, хто знойдзе. Брата, не буду удзельнічаць у конкурсе. Жыццё самае звычайнае. Што аб ім скажаш? Трэба брата малодшага са школы забраць, маме дапамагчы па дому, урокі зрабіць. Яшчэ кніжку пра святога Яна Боска прасілі на катэхезе прачытаць. Трэба ўсё паспець. О,
што гэта тут ляжыць? Мабыць, нехта згубіў або выкінуў. О, тут нешта напісана пра жыццё. Ну якраз пра маё жыццё. Ксёндз гаварыў нам, каб паправіць свае памылкі, трэба іх спачатку убачыць, а потым да іх прызнацца. У мяне таксама падобна было. Пасля прыходзіла прасіць прабачэння. Нарэшце навучылася. Цяпер стараюся заўсёды быць шчырай. Хаця розныя былі сітуацыі. Стараешся, а раптам раз і сам нешта ўтворыш. Добра, што хоць сповесць ёсць. Але шчыра тут напісана, а каб гэты тэкст, ды на конкурс, крыху падпраўлю, нешта змяню і будзе. Ах, як добра, што нехта ацаніў гэты тэкст. Як добра, напэўна, для некага ён будзе карысны. Янка, а што ты падрыхтуеш для Езуса на яго дзень нараджэння? Для Езуса я яшчэ не придумала. Ну, на дзень нараджэння усім прыносяць падарункі, а Езус яшчэ такі маленькі, народзіцца, і хутка будзе яго свята. Чаму ж для яго зрабіць падарунак? Я так думаю. Ну так сапраўды, можна зрабіць. Можна паштоўку якую нарысаваць, цукерку дадаць, якую мне мама купіць. Магу падзяліцца, а ты як думаеш? А я думаю, Езусу будзе найпрыемней, калі я буду па ўсім дапамагаць дома, а знакі будуць добрыя, словы дрэнныя не буду гаварыць, маліцца кожны дзень. Ну так непросто, ну гэта непросто. Але для Езуса можна. Саша, а помнишь, нам на катэхезе гаварылі? Калі не знаеш, што зрабіць, можна спрашыць у святых. Яны найбольш лепш знаюць, што будзе прыемней атрымаць Езусу на свой дзень нараджэння. О, давай успомнім святых, пра якіх мы ведаем. Святы Пётр, напрыклад. Мяне Езус паклікаў, каб я навучыўся жыць. Даў мне заданне служыць усяму Божаму касцёлу. Што я магу ахвяраваць Езусу? Ён сам даў мне ўсё. Я хацеў яго бараніць, а атрымалася, што я яго здрадзіў. Але ён мне прабачыў. Які грэх можа быць больш за здрату? Ён сам смог мне прабачыць усё. І нават цяпер, дзеля яго я хачу ўсім прабачыць. І нават калі мяне на смерць павядуць і будуць балюча мучыць, у імя Езуса я хачу ўсім прабачыць. Няхай гэта будзе маім маленькім дарам да яго. Саша, а гэта што за святая? Дык гэта ж святая Кацярына. Яна з дамініканскага ордэну. Глядзі, у яе белае адзенне, на галаве чорнае. Езус паказаў мне, як ён любіць свой касцёл. Усе святары, біскупы і папа рымскі знаходзяцца ў яго сэрцы, бо праз іх ён хоча прамаўляць да ўсіх людзей. На свята яго нараджэння я ахвярую маленькаму Езусу сваю малітву за ўвесь касцёл, асабліва за біскупаў і святароў. Ахвярую яму таксама маё цярпенне, якім ён ласкава захацеў са мною падзяліцца. Ён даў панасіць мне вось гэты цярновы вянок, каб я магла хоць крыху адчуць той боль, які ён цярпеў за нас, і хоць крыху зразумець, як моцна ён нас любіць.
Чым больше боль я адчуваю, тым мацней мне хочацца крычаць на ўвесь свет аб яго любові. А еще и святая Тереза. И она так и называется, от имя дитятки, Иисус. Пане Езу, ты ад дзяцінства паклікаў мяне, каб я служыла табе. У 15 гадоў дазволіў, каб я стала тваёй манахіняй. Ты маё адзінае жыццё, ты моя любоў. Дзеля вялікай тваёй любові да мяне ты прыйшоў на гэты свет, стаў чалавекам і памёр за мяне. Праз усё маё жыццё ты атуляў мяне сваёй бясшчотнай любоўю. Ты вёў мяне і вучыў любіць. Што я магу даць табе на свята твайго нараджэння? Ці ёсць такі дар, які можа быць дастойным цябе, мой найлепшы Божа? Праз усё сваё жыццё я шукала гэты дар, а знайшла сваю вялікую слабасць і беднасць. Я была падобна да маленькага птушанятка, якое марыць узляцець так высока-высока, але не мае сілы. Як маці туліць сваё маленькае дзіця, так ты прытуліў мяне. Ты паказаў мне, што без любові усе нашыя добрыя ўчынкі нішто перад табою. Ты вёў мяне і вучыў любіць. Саша, як прыгожа яна гаворыць, усюды пра любоў. А ты ведаеш, Янка, што гэта вельмі цяжка. Ці ў цябе добры настрой, ці дрэнны. Надо ўсіх любіць і рабіць ім добро. А я крылы, любоў дае крылы. Я хочу паспрабаваць. Я ўжо знаю, што я буду рабіць. Я кожны раз буду прыходзіць на святую імшу і вучыцца Божай любові. Паспрабаваць заўсёды можна. Няхай наш падарунак для Езуса будзе неважны які, каб мы яго толькі зрабілі з любоўю. А конкурс? Не спяшы, зараз паглядзім. А цяпер вызначаюцца вынікі конкурсу. Першая праца была добрай. Яна заслужыла ўзнагароду, але толькі на зямлі. Другая праца заслужыла асаблівую ўзнагароду ў небе, бо нябесная любоў – гэта шчырасць і прабачэнне. Як нам дапамагчы людзям, каб яны сталі шчырыя і добрыя? А давайте на Божье нараджэнне подарим усім вот гэта сэрца, такое вялікае. Усе могуць глядзець на яго і прыносіць у дар маленькаму Ісусу сваю любоў. Давайте будем любіць яго і людзей. Гэта класна. А цяпер усім подарим вот гэці маленькія сэрцы. Няхай усе глядзяць на них і думаць, як гэта здорава усіх любіць.
цудоўныя строі святых узнагароджваецца парафія нараджэння Найсвяцейшай Марыі Панны, горад Верхнядзвінск.